Добрый дзень усім добрым людзям. Вернемся да ровара. Вось калі паглядзіце, тут на обадзе гэтага ровара стаіць ніпель Преста. Яго адметнасць ад шрэдера, гэта звычайны аўтамабільны ніпель шрэдер, у тым, што яго маленькі дыяметр свярдлюеш. І за конт гэтага не трэба ўзмацняць вось гэты дыск обад. Таму што калі вялікі дыяметр, зразумела, большая верагоднасць яго паломкі, і тады трэба павялічваць яго прочнасць, але гэта адразу ж вага. А вага у веласіпедыстаў гэта вельмі, у раварыстаў гэта вельмі важная рэч. І гэта ў нас стаіць тут камера на гэтым ровары. Але вось гэтыя дыскі, гэтыя обады, на іх можна паставіць і бескамерныя ніпеля. Ёсць і такая магчымасць. Калі я ўпершыню ўбачыў гэту скрыначку прыгожую, думаю, што гэта за цацка нейкая. Але гэта і ёсць вось гэтыя бескамерныя ніпеля, якія таксама вельмі і вельмі розныя. Тут у нас мае значэнне кожная літара, кожнае слово у гэтых ніпелях. Всё, што тут нам пазначана. Ведь вы уявіце сабе, як павінна быць які ціск паветра, каб асунуць бескамерную пакрышку. Таму што адна справа, калі у вас калесо аўтамабільнае, туды ціск даёце з кампрэсара, яно хлоп і садзіцца. А іншая справа, калі гэта веласіпеднае кола. Я скрынку адчыніў, і там, калі зараз мы яе далей, тут усё так файна упакована, прыгожа. Бачыце, тут шмат усяго. Адмысловы ключ з такімі вось універсальны. Трубачка падаўжальнік, хутчэй за ўсё, каб надуваць. А гэта тут відаць нейкія гумкі. Зараз паглядзім. Так, у скрынцы аказаліся гумкі упрытняючыя. Яны, калі паглядзець, усе пад дыяметр Преста, каб у гэтым обадзе не сверляваць большага дыяметру, каб не парушаць яго цэласнасць. І гэта нам павінна быць на два кола, каб усё было герметычна. А вось як выглядае сам ніпель. Ну, зразумела, што яны могуць быць рознага колеру. Там якія толькі заўгодна. Вот таксама гэта вось розная даўжыня, залежыць ад вышыні обаду. Ёсць і пад вялікія, і пад малыя. Меншы сын заказаў, па свае, сярэдні. Гэта, дарэчы, яго такая ідэя, і ён стрэміцца к чаму такому інавацыённаму. Цікава вельмі. Ніхто нават і не ведаў, што... Я так не ведаў, што бываюць такія ніпеля. Так, што тут яшчэ цікава? Вось такой калпачок. Незвыклы, як на машыне. І вось тут дыяметр, дарэчы. Тут ужо дыяметр шрэдера. То бишь, чаму ён і называецца гібрид. Ён ставіцца пад Преста адтуліну, а накачвацца можа вось, дарэчы, аўтамабільным кампрэсарам. І на упакоўцы, калі паглядзець, яны тут будуць недзе пісаць, якая хуткасць, прапускная хуткасць, што вельмі добра ён, зараз знайду, пагляджу гэтыя циферы. Вось. І тут, зразумела, ўсё яны паказана. Адчыніць, зачыніць тут, мабыць, пры накачцы. Пры накачцы гэта вельмі важна, каб была добрая прапускная хуткасць, каб паветра адразу запоўніла дыск, гуму, і ён сеў на сваё месца. І пры тым, што яшчэ праз гэтыя ніпеля заліваюць адмысловы герметык у кола, каб антыпракол так званы. Гэта таксама важна. Вось, знайшоў 254%. Гэта паказвае, як хутка будзе ісці паветра. І вот наш памер нашых ніпелей, гэта што сын замовіў. Тут ёсць, дарэчы, можна па гэтай ссылцы перайсці падробнае відэа, як яго манціраваць. Але мне, кажу, больш за ўсё ўразіла, што ёсць такая магчымасць паставіць бескамерныя ніпеля на ровар.
І пры гэтым нічога такога там не трэба перарабліваць. Напрыклад, вось гэты ровар, ён адразу ідзе з магчымасцю, каб усталёўваць бескамерныя шыны сюды. Калі ўжо сын усталюе, тады ўжо распавяду. Усім усяго на лепшага, ні цвіка, ні жэзла. Пакуль.